Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы і нашы гледачы на YouTube-канале Радыё Марыя. З вами журналіст Тарас Шчыры. Праграма пакінулі ўсё і пайшлі за ім. І наш сённяшні госць, айцэць Дзяніс Шастаковіч, пробашч парафій ва ўздзеянні Гарэлым, а таксама прадстаўнік кангрэгацыі місіянераў святой сям'і, пра якую мы сёння і паговорым. Хвала Христу, айцэць Дзяніс. Навекі вечныя. На пачатку давайте ўжо пачнем гутарку, напэўна, з нашай асноўнай тэмы. Кангрэгацыя місіянераў святой сям'і. Насамрэч, калі мы чуем звычайна пра ордэны, это там францішкане, дамінікане, все іх ведаюць. А калі пачынаем углыб капаць і чуем такі назвы, як кангрэгацыя місіянераў святой сям'і, то бок людзі, які у касцёле, але не вывучаюць гэта ўсё, для іх гэта нешта новае. Што гэта за кангрэгацыя? Раскажыце пра калі яна ўзнікла, ідзе, бо я нават калі капну крыху гісторыі, даведаўся, што заснавалі аж у Францыі. Бо сапраўды, калі гаворым мы пра узгаданых тут францішканаў альбо іншыя такія больш знаныя ордэны, то, канешне, яны налічваюць уже некалькі стагоддзяў, поэтому яны знаныя стагоддзямі былі ў касцёле, а наша кангрэгацыя місіянераў святой сям'і адносна такая маладая яшчэ ў расцвеце сваіх сіл, бо трошачкі больш, а менавіта ў гэтым годзе мы святкуем, і так добра склалася, што я тут, бо у нас гэта юбілейны год у нашай кангрэгацыі, 125 год з дня заснавання наша ордэну місіянераў святой сям'і. І распавясці цяпер пра як яна ўзнікла, ці... Давайте пачнем менавіта з самых такіх каранёў, бо я разумею, што заснавальнікаў кангрэгацыі быў такі Жан Бертье, які аднойчы задумаўся пра тое, што вельмі такія бедныя людзі, якія прагнуць быць святарамі, не могуць сабе гэта пазволіць зрабіць менавіта праз недахоп грашыма, каб вывучыцца, стаць святаром. І вось ён вырашыў заснаваць кангрэгацыю, каб змагла дапамагаць людзям ўсё ж такі знайсці гэтае пакліканне і яго адкрыць, і нават не маючы рэсурсаў, там, сродкаў, ўсё роўна стаць святарамі. Ці праўда гэта так насамрэч было? Так, это правда, але можа я так трохі распавяду жыццёрыс самого Яна Бертьера, бо ён нарадзіўся ў Францыі у нелёгкія гады, тады для касцёла французска, это быў 19 стагоддзя, першая палова 19 стагоддзя, менавіта ў 1840 годзе у такой невялічкай французскай мясцовасці. І дзякуючы таму, што ён выводзіўся з пабожнай каталіцкай такой сям'і, ён некалькі дзён пасля свайго нараджэння быў ужо ахрышчаны і атрымаў такое саліднае духоўнае выхаванне. Між інымі, там не толькі бацькі пра гэта клапаціліся, а між інымі і бабуля клапацілася, бо можа хтосьці з вас і напэўна чулі пра аб'яўленне Маці Божай Салітынскай у Ла Салет, это так называная плачучая пані. Яна на абразках прадстаўляецца схіленай галавой і закрытая рукамі, бо яна аб'явілася і плакала над грахамі чалавецтва. І вось бабуля вельмі часта распавядала маленькаму тады яшчэ Яну пра эту гісторыю аб'яўлення Маці Божай у Ла Салет. І яму это вельмі моцна зашчапілася ў памяці. Бо, напэўна, думаю, што яна шмат іншых якіх-то апавяданняў, духоўных, пабожных распавядала, але менавіта это апавяданне яму больш за ўсё запала ў памяці. Бо у 13 год, калі ён уступіў ужо ў ніжэйшую семінарыю духоўную, то ён вяртаўся да гэтага ўспаміну. Але пасля таго, як ён ужо уступіў у Грэнобль, у вышэйшую духоўную семінарыю, была там выправа, такая пілігрымка клерыцкая у Ла Салет, на гэта месца аб'яўлення Маці Божай. І вось тады Ян Бертье ён пачуў які-то незвычайны ў сваім сэрцы рух, голас Божы. Ён пачуў, што это ягонае месца. Хаця ж гэта семінарыя пакуль што была дэцызіяльная. Яна не была звязана ні з якім ордэнам,
Але калі уже клерыкі пасля адбытай пілігрымкі меліся вярнуцца ў семінарыю ў Гренобель, то Ян Бертьер сказаў, што ён яшчэ сюды вернецца надаўжэй. І гэтыя словы сталі такімі прароцкімі, бо ён сапраўды вяртаецца у Ля Салет д'яканам яшчэ перад пасвечаннямі святарскімі з мэтай, каб уступіць да ордэну айцоў салетынаў, якія менавіта уже гэта ордэн манаскі быў, бо Ян Бертьер, яшчэ раз паўтарусь, ён належаў спачатку да дыцэзіяльнай духавенства, семінарыі, у якім рыхтаваў у этой семінарыі. То бок монахам спачатку не быў. Не быў. То бок, как сказаць, звычайным дыцэзіяльным святаром. Так. І ён у гэтым недрэнна сябе адчуваў. Толькі што, як я кажу, што та пілігрымка ў Ля Салет яму адкрыла гэты прызыў Божы, што это ягоны такі шлях, і ён ідзе і сапраўды туды ў Ля Салет, і там, можна сказаць, ён атрымоўлівае ўжо ў ордэне айцоў салетынаў, атрымоўлівае пасведчанні святарскія, і там распачынаецца ягоная праца ў гэтым месцы, якім любым для яго, нават месцы Ля Салет Маці Божай салетынскай. Там ён апекваецца пілігрымамі, якія вельмі шмат прыязджала ў тое месца. Ён вядзе хроніку таго санктуарыум, таго святога месца. Больш таго, Ян Бертьер, наш айцец-заснавальнік, ён быў такой вельмі інтэлектуальна падкованай асобай. Ён, апрача душпастарскіх сваіх абавязкаў, якімі ён займаўся, ён да таго пісаў яшчэ кніжкі. Пісаў кніжкі да духавенства, да клерыкаў. Ён таксама вельмі сваім клопатам ахінаў сям'ю, сужэнства, пісаў свае розныя брашуркі, кніжкі да сямей, сужэнства. Больш за тое, Ян Бертьер, ён быў вельмі працавітым чалавекам. Казалось бы, тое, што ён ужо меў, той зарыс ягоных абавязкаў, это павінна было яму хапіць. Але это настолькі быў жывотны такі чалавек, меў столько энергіі ў сабе, што да таго ён яшчэ быў такім людовым місіянерам. Каб лепей зразумець, это так з нашым языком такім сучасным рэкалекцыяністам. Ён вельмі часта выязджаў на рознага рода парафіяльныя рэкалекцыі, дзе абвяшчаў Божае Слова. І ён карыстаўся спросам, бо меў такую моц, персвазію, пераканання у Божым Слове, прадвіжэнне гэтай веры Божай, і яго сапраўды вельмі часта запрашалі. Ксёндз-блогер, карацей, на той момант, калі не было Ютуба. Так, ён у гэтым как раз ён і такі быў, бо ён гарачы ў гэтых справах Божых меў, і між інымі сапраўды, калі тады это ў другой палове 19-го стагоддзя папа, бадай жа Пій XIII тады кіраваў касцёлам, і як належыць кіраўніку сапраўды касцёла видзець, што патрэбы ў касцёла яны вялікія і сягаюць далёка аж туды, дзе яшчэ не прапаведавалася, ёсць яшчэ краіны, шмат ёсць тых краін, людзей, якія не чулі аб Езусе Хрысце. І гэты свой клопат папа выражае, кіруючы такой зварот да ўсяго касцёла, да духавенства, да вернікаў у тым часе, аб вялікай і пільнай патрэбе місіянераў. Місіянераў, тыя, якія б маглі абвяшчаць Езуса Хрыста, дзяліцца Божым Словам, якія б маглі нясці гэты свет і збаўленне там, дзе аб ім яшчэ не чулася. І Ян Бертьер, як ужо мы ведаем, што ён сам быў вельмі гарлівым такім насіцелем гэтых Божых ласк, сакраментаў, Божай славы, Божага валадарства, то ён не прайшоў тоже збоку. Казалось бы, мог бы сказаць, я маю шмат заняткаў сваіх, але ён так сабе не падумаў, не сказаў, але ён яшчэ і гэта бярэ за такую мэту ў сваім жыцці да зрэалізавання, што як-то пачынае думаць, у яго у мыслі, у сэрцы пачынае назрываць думка, як і ў гэтай патрэбе касцёла ён мог бы зарадзіць. І мы бачым, што апрача гэтай працавітасці, Ян Бертьер, наш заснавальнік, ён быў чалавекам вельмі удуховёным. Ён меў такое супрацоўніцтва са Святым Духам.
Ён пазваляў яму сапраўды кіраваць у сваім жыцці, Дух Святы яго вёў. Поэтому так вельмі ён змог шмат асягнуць у сваім жыцці і ў тым душпастэрскіх абавязках, інтэлектуальных розных, пісьменніцтве сваім. І укаранаваннем стала это наш ордэн місіянераў святой сям'і, который ён заснаваў. Дык вось, калі гэты голас яго не пакідаў унутраны, як ён можа зарадзіць гэтаму, у яго з'яўляецца тады думка такога ордэна новага паўстання, нараджэння, стварэння, якое б магло б ахінуць сабой перадусім, што яго вельмі беспакоіла, як вы зазначылі на самым пачатку, беспакоіла тэма спазнённых пакліканняў. Ён, і будучы місіянерам такім людовым, ездзячы з парафіі да парафіі, спатыкаючыся з рознымі людзьмі, ён спатыкаў сапраўды шмат маладых людзей, якія па прычыне таго, што павінны былі з маладога свайго ўзросту працаваць, бо трэба было дапамагаць сям'і ўтрымаць сябе. Некаторыя павінны былі адбыць службу вайсковую, і з гэтай жа прычыны яны ўжо не маглі тады ўступіць у духоўную семінарыю, лічыліся спозненымі пакліканнямі, бо, як бачым, Ян Бертер таксама ў 13 гадоў распачынаў гэты шлях падрыхтоўкі духоўнай семінары. Это нізшая, пасля вышэйшая, і уже хто пазней хацеў прыйсці, то уже лічыліся ў той час спозненымі, не заўсёды мелі такую магчымасць уступіць. Ён хацеў, конечно, як-то ім дапамагчы рэалізаваць, бо видзеў, што сярод іх ёсць шмат такіх, которые маглі быць будучым, магчыма, добрымі святарамі, і трэба ім у гэтым як-то дапамагчы. Таксама сваёй апекай ён хацеў ахінуць тых, которые па прычынах фінансавых не маглі ўступіць у семінары, бо это таксама была інвестыцыя каштоўная для сям'і, для бацькоў. Поэтому ён таксама думаў, як гэта можна зрэалізаваць, каб гэтых новых місіянераў, которые бы маглі этой місіі прысвяціць сваё жыццё, іх падрыхтоўваць. І менавіта ён звярнуў увагу першую чаргу на гэтыя пакліканні, тады яшчэ яны не былі так задбаныя. Не, можна сказаць, ён быў і такім ініцыятарам у гэтым напрамку, каб задзейсніць тых маладых людзей і даць ім магчымасць рэалізаваць сваё пакліканне. І так пачынае фармавацца ўжо ягоныя канкрэтныя якія-то думкі адносна гэтага ордэна новага, аб якім ён думаў. І далей, паколькі, як мы бачым, Яна Бертьера вельмі моцна хвалявала тэма пакліканняў, і ён хацеў сапраўды на гэту ніву Божую знаходзіць тых работнікаў, і каб это былі добрыя адданыя работнікі, то што да гэтага, то недастаткова толькі прывязці ў семінарыю, так, і выхаваць. Яны павінны яшчэ мець такое, углубленае выхаванне сямейнае, духовнае, якое павінна быць ім практычна ад самого нараджэння, ужо фармавацца ў іх, укладвацца гэты дух пабожнасці, дух адданасці, ахвярнасці. А для гэтага таксама неабходна праца з сям'ёй. Бо святары, яны не спускаюцца з неба, і добрыя святары, бо ўсе жадаем такіх святароў сабе, а яны ў першую чаргу фарміруюцца ў сем'ях. І поэтому Ян Бертьер, ён вельмі такую націск клаў на духоўную фармацыю і сямейнага сужэнскага жыцця. І таму ён абірае менавіта святую сям'ю, не апякункай, бо апякункай з'яўляецца Маці Божая з Ла-Салет, а святая сям'я з'яўляецца ўзорам на святароў, усіх, хто уступае ў гэты ордэн місіянераў святой сям'і. Святая сям'я у гэтай сваёй гармоніі, у гэтай сваёй ахвярнасці гэтых асобаў, яна з'яўляецца такім дасканалым узорам, і мы бачым такую вялікую мудрасць духоўную гэтага чалавека, які стаіць у вытокаў, і нараджэнне гэтага ордэна, як у яго ўсё прадумана да мальчайшых такіх падробнасцей, бо адкуль сапраўды чалавеку у свеце, дзе можа не хапаць яму якіх-то
і часамі падтрымкі, прыклады, ўсё гэта ён можа знайсці ў святой сям'і, у сям'і Юзефа, Марыі і маленькага Езуса. Таму гэта наш ордэн прымае эту назву, Ян Бертьер надае яму назву місіянеры святой сям'і. Місіянеры – гэта тыя, якія прызваны, каб ісці, нясці Божае валадарства, асабліва там, дзе касцёл альбо яшчэ не паявіўся, альбо структуры касцёла па розных прычынах развальваюцца, церпяць які-то недахоп у чым-то, то менавіта там ён видзеў, што гэтыя будучыя святары, а таксама і браты, бо наш ордэн манаскі, ён не ограничивается толькі да, хотя это клерыцкая супольнасць, это значыцца клерыкальная, што ў большасці да святарскай паслугі рыхтуюцца, але таксама ёсць у нас і браце манаскія, монахі, которые розную службу таксама ў касцёле поўняць, і закрыстыяне дапамагаюць святарам, і на місіі тоже выязджаюць у розныя місійныя краіны і так далей. Скажыце, калі ласка, ну як разумею праз вось эту місійнасць, праз мэты ордэна, то бок пашыраць касцёл альбо дапамагаць касцёлу аднаўляцца ў тых мясцінах, дзе ён быў занядбаны, ну, значит, то бок меў на аснове не лакальнасць, так, некую рэгіянальнасць, а быць такім паўсюдным ордэнам. Яго кляштары з'явіліся адразу па-за тэрыторыі Францыі ці толькі праз пэўны час, ці адразу пачалася такая міжнародная дзейнасць ягоная? То значит так, бо першы кляштар менавіта ўжо місіянераў святой сям'і з'явіўся ў Галандіі. Як бы не было прыскорбна, што ні ў самой, ні ў айчызне, ні на айчызне ягонай, але ў Галандіі з'явіўся гэты кляштар першы, дзе, можна сказаць, стаў такім вытокам новых ужо святароў, прыналежачых да гэтага ордэна місіянераў святой сям'і. І толькі пасля ўжо з часам пачалі паяўляцца і ў іншых краінах, між іншымі ў Францыі паявілася эта супольнасць. І, ну, паколькі мы тут святары, якія працуем у Беларусі, то приналежим до польской провинции, бо потом уже это орден миссионеры сям'і, ён падзяліўся на такія правінцыі, і мы приналежим до польской правінцыі, адносімся як беларусы, якія тут працуем. І там толькі ў 1921 годзе з'явіліся першыя кляшторы, дзе працавалі, сваю паслугу няшлі місіянеры святой сям'і. Менавіта ў Польшы, так? Так. А ў Беларусі калі? У Беларусі місіянеры святой сям'і паявіліся ў 1990 годзе, першыя святары сюды прыехалі, тады, калі касцёл адраджаўся, тут паявіліся місіянеры святой сям'і. Ну і па сённяшні дзень... Куды яны адразу ў Мінск прыехалі спачатку, ці дзесьці ў рэгіёнах? То значыцца, былі ў розных месцовасцях, бо былі некалькі іх было адразу. То быў ксёндз Салата, які сваёй душпастарскай апекай далёкі Чарнобыльскі рэгіён, там Нароўля, Грушаўка ён ахапіў сваёй душпастарскай апекай. Ксёндз Рышард Пешхала, который прыехаў сюды ў Мінск на пачатку, у Чырвоным касцёле распачынаў сваю эту паслугу. Пасля ён быў пробашчам у Лагойску, у парафіі святого Казіміра, дзе па сённяшні дзень нашы святары працуюць. І ў Плешчаніцах, у Хатавічах таксама этой парафіі. І так от па рэгіёны пачалі распаўсюджвацца, потом іншыя пачалі прыязджаць. Ксёндз Ярослав Зарацкі, это Сталпцы, Узда ён ахапіў, і пасля ўжо мы, як плён гэтых, Дзяржынск, таксама ксёндз Кшыштаф Букоўскі там працаваў. І колькі на 2020 год прадстаўніком кангрэгацыі місіянеру святой сям'і ў Беларусі? Так, уже скажу вам. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
так, нас тут працуе. Усе рэгіёны ахоплены ці некая вобласць дыяцэзіі выпадае? Не, мы толькі ў мінска-магілёўскай так архідыяцэзіі знаходзімся, а некалі яшчэ гродненскую некалькі парафій там мелі. Але на сённяшні, на данный час мы знаходзімся толькі ў мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, і тут паблізка это нашы парафіі, гэта Уздані, Гарэла, якія я сваёй душпастарскай апекай ахінаю, это парафія святой Ганны ў Дзяржынску, парафія святого Казіміра у Лагойску, парафія святой Ганны і святого Дамініка ў Плешчаніцах. У свеце кангрэгацыя місіянераў святой сям'і таксама ахоплівае усе кантыненты? Так, практычна ўсе кантыненты, бо на сённяшні дзень каля 1000 святароў працуе, але больш за 24 краіны свету, там нашы святары. І ў Аўстраліі таксама ёсць? І ў Аўстраліі таксама ёсць, і ў Гішпаніі, і ў Швецыі, і ў Германіі, у Бразіліі, і ў Аргентыне ёсць. Паўсюль, карацей. Так, сярод святароў, якія належалі да кангрэгацыі місіянераў святой сям'і, ёсць даволі цікавыя асобы. Вось раскажыце, калі ласка, быў такі чалавек Эдмунд Каляса. Вось што гэта за асоба такая? Чытаў, што пра яго, што яго забілі фашысты, дзесьці спалілі ў канцэнтрацыйным лагеры. Так, это мучанік, это такі, но для нашага ордэна асоба такая вельмі значная тым, што ён сапраўды панёс такую мучаніцкую смерць, і з таго, што ведаю, што ідзе цяпер працэс такі беатыфікацыйны, каб ён і там тыя людзі, што з ім таксама загінулі, былі вынесены да такой хвалы, годнасцю ў касцёле атрымалі як мучанікі такую. І з таго, што ведаю, дакладна я цяпер не памятаю, на якім этапе знаходзіцца гэты працэс, але з таго, што ведаю з апошніх такіх звестак, то прыслугуе яму тытул «Слуга Божы». Нешто надаецца так стапнёва, паступова надаецца тым людзям, да якіх гэты працэс як бы вядзецца. Але і у нашых кляштарах у многіх вядзецца такая малітва адмысловая аб заступніцтве, бо ведаем, каб это адбыўся, гэты працэс быстрэй адбываўся, то таксама патрэбны, каб з'явіліся пэўныя цуды праз заступніцтва таго альбо іншага святога. Таксама і наш заснавальнік Ян Бартье бадайжа з 1950 года у Рыме распачаўся гэты працэс ягоны над яго беатыфікацыяй перад тым, як будзе кананізаваны. І пакуль яшчэ не скончыўся, так, працэс? Пакуль працэс не скончыўся, але яму таксама ўжо прыслугоўвае гэты тытул «Слуга Божы». Это азначае, што гэты працэс памалу, бо это такія справы, которые патрабуюць такога часу часамі, не? Хаця і некалькі цудаў засведчаных ёсць. Вот ксёндз Мішыннымі, ксёндз Зарацкі наш, ён святой памяці ўжо надышоў, але будучы клерыкам, то яго адкрылася такая хвароба недобрая, і сапраўды лекары часамі безрадна рукамі разводзілі. І тады ў семінарыі, а Мішынымі ў іншых дамах, ён тады вучыўся яшчэ ў семінарыі, пачалася такая узмоцненая малітва праз заступніцтва Яна Бартьера, слугі Божага Яна Бартьера, і сапраўды гэта хвароба прайшла. Эта хвароба прайшла, што лекары таксама многія былі здзіўленыя гэтым, але тым не менш яна ўжо не мела месца. Ён яшчэ шмат гадоў быў пасвечаны, пасля шмат гадоў ён праслужыў Мішынымі тут і на Беларусі, і гэта заўсёды вярталася як такі доказ і цуд. Акрамя Эдмунда Калясы, ёсць мучанікі сярод прадстаўнікоў вашай кангрэгацыі? Но былі святары, бо там у нашым санктуарыі, у горцы кляшторнай, дзе цяпер это санктуарыум марыйнае, дзе адбыліся першае аб'яўленне марыйны, лічыцца яно, так?
і там знаходзіўся ў часе вайны знаходзіўся такі перамяшчальны нямецкі лагер, і там сапраўды утрымоўлівалі і часамі святароў і братоў, і не толькі з нашага ордэна, але і там з таго, што ведаю, таксама расстрэльвалі, забівалі людзей, гэта таксама здаралася, але на такім уроўні яшчэ няма, каб на ўроўні Каласа хтосьці быў, магчыма, там дакументаў не хапае якіх-то, якія б это даводзілі, але тым не менш так у сваіх унутраных кругах аб гэтым гаворыцца, ведаецца. І глядзіце, на пачатку ўсё ж такі Жан Бертье, як мы уже сёння размаўлялі, спрабаваў дапамагаць тым будучым святарам, хто не меў магчымасці высвеціцца ў святары, а таксама дапамагаць у пашырэнні касцёла на нашай планеце. Касцёл у нас сёння знаходзіцца ва ўсім свеце дакладна, дастатак людзей ўсё ж такі крыху змацніўся. Ці змяніліся мэты ордэна праз гэтыя 120 гадоў? Ці ёсць новыя нейкія мэты пастаўленыя перад ордэнам? Чым вы зараз займаецеся? Канешне, цяпер, як місіянеры святой сям'і, мы, напрыклад, нават тут у Беларусі, то мы працуем такім і звычайным душпастэрствам. Можа, Ян Бертье не заўсёды ён гэта, бо да гэтага таксама як надзяліў свой, хацеў гэты ордэн, каб ён быў надзялёны такой сапраўды асаблівай місіяй, то, можа, такое звычайнае душпастэрства ён тады не браў як бы пад увагу. Але тым не менш мы займаемся, што, канешне, не перашкаджае нам рэалізаваць нашы харызматы як місіянеры святой сям'і. Бо працуем мы, напрыклад, з сем'ямі. Таксама кладзём націск на сем'і, як жадаў гэтага наш заснавальнік і як увесь касцёл сёння гаворыць аб гэтай вялікай неабходнасці такой духоўнай працы і ўзмацнення фундаменту духоўнага, якім ёсць і павінна быць сям'я, сужэнства. І мы місіянеры святой сям'і, яшчэ Ян Павел на адной з сустрэч, то менавіта звяртаючыся да генерала нашага ордэна, генералат наш знаходзіцца ў Рыме, то ён вельмі аб гэтым прасіў звярнуць вельмі моцную увагу на сем'і і сужэнскае жыццё. І гэта адбываецца міма таго, што вядуцца і такія звычайныя душпастарскія практыкі, і на парафіях працуем. Не ўсе, скажем, выехалі на місіі, не ў далёкія краіны. Мы, например, многія з беларусаў, святароў, што вывучыліся ў нашым семінары ў Польшы, польскай правінцыі, то вярнуліся сюды да сябе. Да сябе працаваць сярод наша народа, сярод нашых людзей, і працуем такім душпастарстве і звычайным, але таксама і з моладдзю. Адбываюцца спатканні з міністрантамі рознага рода з мэтай, каб і ў іх фармаваць які-то адкрываць, каб яны маглі адкрываць, бо то не значыцца, што хочацца ўсіх зрабіць святарамі, але перадусім, каб маглі адкрываць у сабе сваё сапраўднае пакліканне, да чаго іх кліча Пан Бог. І зараз такая вялікая разнастайнасць сярод ордэнаў кангрэгацый, што малады чалавек, напэўна, які пакліканы Богам, можа проста у него вочы могуць разбегацца, куды пайсці, дзе сябе можна рэалізаваць свой талент, свае нейкія магчымасці, здабыткі. Ці актыўна ідзе моладзь каталіцкая да вас, альбо зараз крыху менш, чым раней? Раскажыце пра гэта. Яно зараз крыху менш, чым заўжды, але яно хіба гэта назіраецца ва ўсіх ардэнах і ва ўсіх семінарыях, гэта спад пакліканняў. Але тым не менш, это, напэўна, я таксама ніколі не станаўлюся такім, і не хацелася б такой якой-то рывалізацыі, каб яна была, бо заўсёды чалавеку хочацца дапамагчы адкрыць свой сапраўдны шлях паклікання. Канешне, рады, і ў гэтым годзе уже прыняты з нашай парафіі з Негарэлага кандыдат, который скончыўшы, здаўшы экзамены, як Пан Бог пазволіць, усё уже распачне навіцыят, пастулат. Навіцыят — это падрыхтоўка да таго, каб потом за год распачаць уже фармацыю семінарыйную.
Ёсць, і так пры такіх размовах то вядзецца, прадстаўляецца, што адрозненне, напрыклад, такой семінарыі дэцызіяльнай, біскупе і семінарыі манаскай, але каб ён мог разазнаць і адкрыць для сябе, чаму менавіта туды, а не туды. І калі б, напрыклад, бы не адчуе, напрыклад, што у нашым ордзене не будзе так себе адчуваць, будзе адчуваць, што не ідзе яму зрэалізаваць сваё пакліканне да канца, то, напэўна, ані я і не думаю, што іншыя мае сабраты і з нашага ордэну не будуць яму мець гэта за зло якое-то. Але тым не менш мы заўсёды рады, таксама і робім усё, каб і да нас прыходзілі, каб гэты дух, Божы дух, якім кіраваўся наш айцец-заснавальнік, бо гэта добры дух, бо сапраўды ягоны клопат і тая справа, якую ён, это сям'я, это місія, это тая ахвярнасць, якую ён хацеў сам пылаў і хацеў запаліць сваіх паслядоўнікаў гэтай справе, то яна вельмі добрая, не? Яна вельмі добрая, і хацелася, каб яна была падоўжана. Поэтому стараемся, вядзём, нема, скажем, такого, але з Беларусі уже працавае з 1900, это 30 гадоў, ужо амаль, не амаль, а уже 30 гадоў у гэтым годзе, як місіянеры святой сям'і на Беларусі знаходзяцца, і з Беларусі ўжо мы лічым 6 святароў. Уключна беларускіх. Беларускіх. Адзін з іх вы. Адзін з іх я, там. 6. А ці прыходзілася вам за мяжой працаваць? Ці вы ўсё жыццё працуеце ў Беларусі? Ну, вывучыўся у Польшы, і там які-то час працаваў я у Польшы таксама, але большасць часу уже, а тут 13 гадоў. Адрозненні вось у працы айцоў з кангрэгацыі місіянераў святой сям'і ў розных краінах, яна прысутнічае ці паўсюдна? Вось, в прынцыпе, ніякай розніцы няма на тыя асаблівасці ў пэўных краінах. Ну, прысутнічае, канешне. Но у нас вельмі збліжона, напрыклад, з Польшай, бо mamy польскіх шмат традыцый, которые яны вельмі моцна закараніліся ў нашай культуры беларускай, у касцёле беларускім. Таксама шмат тут палякаў, поэтому у нас паміж Польшай і Беларусю то такіх адрозненняў, можна сказаць, не шмат. Але, напрыклад, калі сабраты нашы многія працуюць на захадзе, не? І ў Чэхіі, і ў Германіі, і ў Францыі таксама. І вот у мяне курсовы калега працуе у Папуі Новай Гвінеі, і вот у мінулым годзе тут быў таксама ў студыі ксёндз Пётр з Мадагаскару, які там працуе. Тут, канешне, то тады моцна адрозніваецца тая і ментальнасць, это людская, не? З якім ім даводзіцца працаваць, і культура, і падыходы да веры, бо шмат такога прысутнічае, асабліва ў тых такіх, скажем, экзатычных краінах, шмат такого паганства, не? З которым даводзіцца альбо вясці барацьбу, альбо як-то памалу выціскаць это у людзей, тых, якія ахвотна прымаюць і крышчэнне, але не жадаючы расстацца са сваімі якімі-то прызвычаеннямі. То это такие цікавыя рэчы. Ну і, канешне, яны вельмі адрозніваюцца, поэтому я так, напрыклад, калі размаўляем са сваімі, бо другі курсовы наш калега быў на Кубе, там працаваў некалькі гадоў. І вот параўноўваючы, то сапраўды да гэтага таксама трэба мець такі, ну, і запал, і такое асаблівае пакліканне, не? Бо можна яго, як ойчыц наш заснавальнік, несці далей туды, дзе менавіта яно больш за ўсё патрэбна, але таксама гэты дух можна яго рэалізаваць і ў тым асяроддзі, дзе ты знаходзішся, не? Яго каб падтрымліваць, каб ён не затухаў, каб ён увесь час гарэў, таксама патрэбна гэты місійны, бо касцёл каталіцкі, ён з натуры ўвесь місійны, правильно? Поэтому адрозненні ёсць, і вельмі значныя, поэтому мы тут, а не там. Скажите, калі ласка, ўсё ж такі адна з мэтаў пра тое, што ўжо казалі, это праца з сем'ямі. Вам прыходзіцца працаваць канкрэтна з чым? Быць
я не ведаю там, ну, у якасці, як это кажуць, агнетушителя, там вырашаць нейкія сямейныя праблемы, спрабаваць людзей памірыць, выратаваць сям'ю ад вось гэтага, як кажуць, развода, да, страты сям'і альбо у нейкім іншым кірунку, раскажыце. Ну, гэта ўжо так, такая справа, калі ўжо трэба ратаваць, дык стараемся перадусім да гэтага, каб яно не дапусціць. Якім чынам? Перадусім, это, аб чым наш айцец гаварыў, чаго мы можам у святой сям'і навучыцца, это тое ахвярнасць. Праблема сучаснай сям'і тое, што вельмі моцна адсутнічае гэтае жаданне быць ахвярным адзін для аднаго. Не якая-то закаранеласць у сваіх патрэбах, у сваіх эгоістычных памкненнях, што вельмі моцна не спрыяе адзінству. Не? І каб да гэтага не дапусціць, трэба з сужонкамі весці пастаянную, сістэматычную, какую-то духоўную працу на аснове Евангелля з дапамогай святых сакраментаў, не? Каб ім дапамагаць крочыць, каб да гэтага не дапусціць. Канешне, это вельмі цяжка, калі ўжо даходзе, но тут да якіх-то сітуацый цяжкіх, то тут часамі патрэбна ўжо дапамога і псіхалагічная, і кансультантаў сямейных. Тут уже як бы мы самі не ў стане. Это пан Бог хоча ўсіх людзей сабраць, которые ў касцёле да гэта прызваны для этого. У касцёле сёння таксама вядзецца салідная падрыхтоўка да шлюбу, да заключэння шлюбу. Касцёл адказна да гэтага падходзе, бо это адказная справа. В первую чаргу мы адказны перад панам Богам за гэта. І працуем з сем'ямі спачатку такім вымярэнні, чтобы вясці і разам з імі ісці, наталяць іхны духоўны голад, ну і каб да гэта не дашло. Назовем гэта духоўнай прафілактыкай. Так. Праводзяцца розныя роды рэкалекцыі, спатканні, дні скупення і так, парафіяльныя, таксама набажэнствы разныя з сем'ямі і для сямей. Таксама. Ну, як разумею, ладзіце нейкія сямейныя таксама пілігрымкі таксама. Так. І сямейныя пілігрымкі адбываюцца, ездзім, пілігрымуем. Як я разумею, гэты год юбілейны для вашай кангрэгацыі. Так, гэты год юбілейны. Якія мерапрыемствы там чакаюць ваш ордэн, там, я не ведаю, Францыі? Паедзеце ўсе сустракацца пасля пандэміі, калі это скончыцца ўсё? Ці няма пакуль такіх ідэй? Такія ідэі былі. Яны былі, меліся мы спаткацца і пры гробе нашага айца-заснавальніка. Ну, хаця ж бы самі начальнікі, скажем, тых правінцыялы, рэктары пры гробе наша айца-заснавальніка Яна Бертьера, а яго гроб знаходіцца ў Ля-Салет. Мы таксама ў гэтым годзе было запланавана курсовае наша спатканне, дзе з разных куткоў свету павінны былі з'ехацца сабраты, з якімі мы ў семінарыі вучыліся, таксама планавалі мы і да гроба айца па магчымасці, калі час пазволіў, пад'ехаць. Но эта пандэмія ўсё пакрыжавала. Ім шмат мерапрыемстваў у Польшы было запланавана, якіх павінна было адбывацца. Я таксама планавалі пілігрымкі, якія арганізаваць туды, каб разам святкаваць з нашым ордэнам і людзей, которые як-то связаны з нашым ордэнам, даць эту магчымасць. Як будзе далей, то трудно сказаць, бо ўсё залежыць, як будзе далей сітуацыя развівацца эпідэміялагічная ў нашай краіне і там у Польшы, ва ўсім свеце. Ну, дай Бог, аб это ўсё скончылася як мага хутчэй, все маглі таксама выехаць. Так, каб усе выехаць і вярнуцца. Да, я чуць асалоду ад духоўных пілігрымак і простых вандровак па свеце таксама. Дзякуй вялікі, айцец Дзяніс. Нагадаю, што сёння ў эфіры праграмы «Пакінулі ўсё і пайшлі за ім» быў пробаш парафіі ва ўздзеянні Гарэлым, а таксама прадстаўнік кангрэгацыі місіянер святой сям'і айцец Дзяніс Шастаковіч, журналіст Старашчыры. Дзякуй за вашу увагу. Калі ласка, будуць ідэі наконт нашай праграмы, расказаць пра нейкія кангрэгацыі, ордэны, якія вас цікавяць, пішыце, будзем разглядаць кожную ідэю і спадзяемся, што раскажам менавіта пра таго, пра каго вы захочаце. З Богом, да пабачэння. З Богом. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім.